актуальныя дэбаты ў ТФП, і гэта тыя самыя быццам бы галоўныя дэбаты, якія трэба праводзіць па кодексу. Па выбарчаму кодексу. Па выбарчаму кодексу, так. Гэта першая тэма. Другая тэма – гэта, собственно, што здараецца ў кампаніі, якія апошнія пытанні, якія ёсць мадэлі прагназавання, акрамя таго, што я просто скажу, што Рафал Часкоўскі пераможа. Гэта не праплачана. Вось. І крыху паразмаўляем, асобна, гэта і ўнутры гэтай тэмы, і асобна, што Караль Наўродскі быццам бы прайграў усё, што можна. Але гэта на маё меркаванне. Гэта ўсё са знакам запытання. Са знакам запытання, кажа Кірыл. Вось, гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Але перад пачаткам абмеркавання наш традыцыйны рэкламны блок, бо наш падкаст выходзіць за вашу падтрымку і за падтрымку нашых рэкламадаўцаў любімых. Вось. Першы наш партнёр падкаста гэта, і канкрэтна гэтага эфіра, гэта школа польскай мовы «Польскі на так», у якой я, дарэчы, сам вучуся зараз на курсе B2 і вельмі рэкамендую. Так, ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Так, у вас будзе спецыяльны промакод, які спасылка будзе ў апісанні пад гэтым відэа, калі яно будзе апублікаванае не ў відзе трансляцыі. Вось, і таксама наш сёння падтрымлівае не толькі школа польскай мовы «Польскі на так», але і яшчэ адзін, дарэчы, новы для нас партнёр. Разумею, што з такімі халадамі і калі дождж за акном не вельмі думаецца пра тое, што хутка лета і што ўвогуле ўжо той самы май месяц з прыслоўя. Вось, але ўсё ж такі лета хутка, і гэта добрая нагода, каб падрыхтавацца, пачысціць і адрамантаваць свой абутак. Зрабіць гэта можна у нашых партнёраў у Ремастер. І спецыяльна для нашых гледачоў-глядачак яны даюць зніжку ў 15% па промакоду «Зроблена». Вось. Пачысціць абутак могуць нават за суткі. Гэта ёсць спецыяльная такая паслуга «Ультра-24». А таксама можна ўвогуле прыходзіць з абуткам, для якога патрэбны ремонт любой складанасці. Вам не адмовяць. Вось. І для тых, хто любіць планаваць сваё жыццё, як я, напрыклад, ёсць паслуга «Кансервацыя абутку» да наступнага сезону. І, што важна, гэта абвестка актуальна не толькі для Варшавы, дзе можна прывезці уласнаручна, уласнаножна, але для ўсёй Польшчы, бо абутак можна даслаць нават інпостам. І, дарэчы, не толькі абутак, а яшчэ і сумкі. Таму скануйце код з экрана, пераходзьце да нашых партнёраў і карыстайцеся, калі ласка, промакодам «Зроблена», будзе зніжка ў 15%. Усё. Зараз абмяркоўваем дэбаты. Для такой уводнай скажу такую штуку. Па шчырасці я стаміўся з дэбата. Наколькі мне было цікава, наколькі ў мяне гарэлі вочы, я гатовы быў глядзець проста, вось кожную хвіліну, настолькі я адчуваў, што ўжо вельмі стаміўся, калі глядзеў дэбаты ў ТФП, бо яны ізноў доўжыліся амаль 4 гадзіны. 3 гадзіны 55 хвілін. Вось, дакладнасць. І быццам бы ўжо і цэннасць, прабачце, забыўся як па-беларуску, вартасць гэтых дэбатаў зніжаецца, калі іх становіцца так шмат. Што ты пра гэта думаеш? Ведаеш, так, насамрэч, сябры, просто ў гэтым годзе адбылася просто неверагодная колькасць дэбатаў. Тыя, хто глядзяць наш падкаст ужо нейкі час, прынамсі, ведаюць, што я шмат разоў казаў, што я з'яўляюся вялікім прыхільнікам дэбатаў. Бо дэбаты дазваляюць нам паглядзець на кандыдатаў зусім з іншага боку, як яны даюць сабе рады ў тых ці іншых стрэсавых сітуацыях, бо, паверце мне, дэбаты гэта сапраўдны стрэс. І таксама яшчэ праверка на вынослівасць, бо, прабачце, але 4 гадзіны стаяць там, ці нават учора былі пазаўчора былі, дарэчы, стульчыкі ўжо, ось я бачу. Але ўсё ж такі гэта сапраўды вельмі цяжка. І па шмат якіх кандыдатах было бачна, што яны маюць проста досыць. Яны хочуць выйсці з гэтай студыі. Але нягледзячы на гэта, нягледзячы на ўсю гэтую стомленасць, дэбаты, на мою думку, сапраўды неверагодна важныя. Бо адна справа, калі записваешся ў студыі, вось я нават зараз у дадзены момант гэта на сабе адчуваю, паверце мне, бо калі ў студыі ты ведаеш, што гэта будзе паслязапіс, які можна праверыць, падрэзаць, зрабіць файны
монтаж і падкрасіць прыгожую карціначку, то калі ты працуеш у жывым эфіры, гэта просто абсалютна іншае ўражанне. Таму дэбаты гэта, на мой погляд, просто падстава, фундамент сапраўднага плюралізму і, па-другое, сапраўднай свабоды слова. Бо, як вы маглі заўважыць, цэнзуры, акрамя, канешне, там нейкай там лаянкі, так, але цэнзуры ў гэтых дэбатах не было ўвогуле. Кожны мог распавядаць усё, што заўгодна. І гэта проста вялікае дасягненне польскай дэмакратыі. Окей, пахвалілі польскую дэмакратыю. Зразумела, чаму дэбаты важныя, але вось перад тым, як мы абмяркуем дэбат у ТФУП, хутка другі тур. Зараз будзе першы, прабачце, потым другі. І як я думаю, і як і должно стацца, павінна стацца, што будуць яшчэ адныя дэбаты. Ці правільна я разумею? Прынамсі, адныя дэбаты павінны быць. Паміж тымі, хто выйшаў у другі тур. Дакладна так. Але я чуў меркаванне, што Рафал Часкоўскі і Караль Наўродскі, хутчэй за ўсё яны выйдуць у другую туру, што Рафал Часкоўскі можа адмовіцца ад гэтага. Што ты на гэты конт думаеш? Насамрэч, адмовіцца можа і Караль Наўродскі. Па-першае, перад тым, як арганізуюцца дэбаты, адбываюцца перамовы паміж штабамі. Гэтыя перамовы, насамрэч, вельмі жмудныя, часам вострыя, са сваркамі, спрэчкамі і гэтак далей. І яны ўзгадняюць проста найменшыя, мінімальныя розныя там пытаннічкі і аспекты. Так? Усе мы памятаем, як я распавядаў пра выбары 2020 года. Так? Калі перад другім турам выбараў дэбатаў не адбылося. Дакладней, яны адбыліся. Адны адбыліся ў студыі ТФУН, дзе прыйшоў Рафал Часкоўскі, побач стаяла пустая трыбуна з надпісам Анджэй Дуда. А Анджэй Дуда прыехаў у Коньске і адпавядаў на пытанні журналістаў ТФУП, і там не было Рафала Часкоўскага. То бок, насамрэч, дэбатаў проста не было. Гэтым разам я вельмі спадзяюся, і мне хочацца верыць, што ўсё ж такі яны будуць. То бок ты ставіш, што будуць? Я веру, што яны будуць, і спадзяюся вельмі гэтага, бо, прабачце, але тое, што адбылося 5 гадоў таму, гэта была проста, як кажуць па-польску, поражка. Окей, пераходзім ужо да абмеркавання апошніх дэбатаў перад выбарамі, вельмі важных, ці не, як мы вырашым. Давай галоўныя тэмы і галоўныя людзі. Першы, Рафал Часкоўскі. Што мы пра яго даведаліся? Падчас апошніх дэбатаў трэба падкрэсліць, што, дарэчы, пачну крыху з іншай тэмы. Скажем так, такое выступленне. Цягам гэтых 6 дэбатаў мы з вамі маглі пабачыць проста неверагодную сінусоіду розных кандыдатаў. У адных дэбатах нейкі кандыдат мог выступіць цалкам добра, і нават заслужаны аплаус. Так? Некалькі дзён пазней у другіх дэбатах выступаў ужо вельмі дрэнна, а ў трэціх дэбатах ізноўку добра. І вельмі добрым прыкладам гэтага з'яўляецца Рафал Часкоўскі. Вы прабачце, але пазаўчорашнія дэбаты Рафал Часкоўскі проста прайграў. На ўзроўні першых. Сапраўды срамотна прайграў, бо так, ён быў абсалютна на ўзроўні тых першых дэбатаў у Коньскіх, дзе ён, па-першае, быў неверагодна стомлены, па-другое, было бачна, што ці то неякасны грым, ці нешта яшчэ, але ён выглядаў так, быццам ён увесь бледны і забальзамаваны. Сур'ёзна. Па-другое, я не ведаю, ці ён стрэсаваў, ці нешта. У яго быў мокры лоб, так, і прыклеіваліся валасы да лба. То бок гэта было проста бачна нават падчас трансляцыі, падкрэсліваючы ягоную стомлівасць. І ўвогуле ён быў нейкі раздражнёны. Дадатковы скажем так, момант, звязаны са спадаром Рафалам Часкоўскім, ён быў вельмі дрэнна падрыхтаваны. У мяне ўвогуле было ўражанне, што мы памятаем дэбаты ў Коньскіх, так, дзе ён быў кепскі, насамрэч. Канечне, усе іншыя кандыдаты там былі таксама кепскія, акрамя галоўні, але ён усё ж такі выцягваў на фоне іншых крыху, так, Рафал Часкоўскі. Пасля былі дэбаты ў суперэкспрэсе, дзе ён быў як зорачка. І быццам нанова нарадзіўся. І мы тады нават, памятаю, з табой абмяркоўвалі, што ў іх надышлі нейкія змены ў штабе, так, яны папераставлялі людзей і запрасілі людзей, якія раней з імі працавалі. Дык вось, я маю ўражанне, што... Зноў выгналі. Зноў выгналі гэтых людзей, і зноў вярнулася старая кліка, шайка, якая рыхтавала яго да пазаўчорашніх дэбатаў. Таму моя ацэнка, скажем так, 4 з 10, гэта, добра, 5, можа, з 10. Насамрэч, не больш за тое. Окей, давай пра канкрэтныя моманты. Чаму табе не спадабалася?
Ведаеш, у некаторых пытаннях было вельмі выразна бачна, што ён проста не ведае, што адказваць і пачынае ліць ваду. Вось для такога дасведчана, ну, сапраўды у Рафала Часкоўскага вялікі досвед у палітыцы. Гэта не чалавек, які прыйшоў звонку вось паўгады таму, так? Я для сябе ў галаве пазначыў вельмі добрае пытанне ад Кшыштафа Станоўскага, Рафалу Часкоўскаму. Пытанне гучала про тое, што вось там вы як прэзідэнт, ці вы зробіце нешта з тым, каб лячыць цяжка хворых людзей, ну там і перадусім дзяцей. Так, бо ёсць такія хваробы, лячэнне якіх польскім НФЗ-там, так, то бок службы, ну, фондам аховы здароўя, не пакрываецца. Вось. І Рафал Часкоўскі ў адказ на гэта проста не ведаў, што адказаць, па шчырасці. Вось. Ён пачаў спатыкацца, і цягам адной мінуты ён не сказаў нічога ўвогуле вартасна. Вось. І было яшчэ некалькі такіх момантаў, калі яго атакавалі і іншыя кандыдаты, напрыклад, пытаннем звязаным з тым, што вялікія партыі прызначаюць на пасады ў вялікіх фірмах сваіх сяброў знаёмых партыйных. Так? Вось. У Польшчы іх так называюць вось, журналісты, напрыклад, твусты коты, так? То бок тлустыя каты. Вось. Гэта тыя людзі, якія прыходзяць у спółкі скарбу панства, так, то бок у дзяржаўныя прадпрыемствы, сядзяць у вялікім кабінеце, зарабляюць 100 000 злотых у месяц і нічога не робяць, бо яны з партыйнага раздання. Вось. І на гэтае пытанне ён таксама не асабліва ведаў, што адказаць. Слухай, мы хутка перайдзем до Наўроцкага далей. Дарэчы, нас глядзіць ужо 100 чалавек. Дзякую вам вялікі кожны і кожнаму. Усіх далучайцеся. Да, далучайцеся, клікайце сяброў. Вось. Чаму? Вось мне толькі апошняе пытанне перад тым, як мы абмяркуем Наўроцкага. Чаму ён не падрыхтаваны быў? Я не ведаю, што здарылася. Насамрэч, вельмі цяжка адказаць, чаму чалавек быў у такой кепскай форме. Ось, ці яго просто не падрыхтавалі, ці фактычна выгналі добрых людзей са штабу, пасварыліся, там, я не ведаю, ці хтосьці хлопнуў дзвярыма і выйшаў, бо яму заплацілі менш, чым ён хацеў. Я не ведаю. Ось, тут можна толькі здагадвацца, я не бачыў, я шукаў, але я не знайшоў ніякіх інсайтаў наконт таго, што здарылася з Рафалом Часкоўскім падчас гэтых дэбатаў. Окей, наступны кандыдат Караль Наўроцкі. Ты кажаш, што ён быў значна лепш падрыхтаваны. Так, вось нават на фоне Рафала Часкоўскага Караль Наўроцкі падчас гэтых дэбатаў выглядаў лепш. Ось. Гэта былі, здаецца, першыя дэбаты, дзе Караль Наўроцкі абышоў па ўзроўні падрыхтоўкі Рафала Часкоўскага. Ён, па-першае, выглядаў вельмі ўпэўнена, бадзёра. Вось. Ён нават там, дзе ён ліў ваду, а такіх пытанняў было шмат, паверце, то нават у гэтых адказах ён гучаў больш пераканаўча. Ось. З ім правілі вельмі добрыя трэнінгі перад менавіта гэтымі дэбатамі. Я так адчуваю, вось, у мяне ёсць пачуццё, што ў штабе права і справядлівасці таксама просто запрасілі кагосьці звонку, нейкіх спецыялістаў. Магчыма, са штаба Часкоўскага. Who knows? Вось. І, карацей, так, Наўроцкі быў на значна лепшым узроўні. І вось тут, дарэчы, таксама бачна сінусоіду, так? Бо, дарэчы, Караль Наўроцкі, вось, трэба аддаць належна. Ён быў на ўсіх дэбатах. Так, на ўсіх 6 дэбатах, якія адбываліся. Вось, і ягоны ўзровень таксама быў увесь час нероўны. То бок у адных дэбатах лепш, ён быў даволі добры ў суперэкспрэсе. Ён быў слабаваты ў рэпубліцы апошняй. Ну і, карацей, таксама, ось такая сінусоіда ўвесь час. Скончыў серыю дэбатаў добра. З Наўроцкім ўсё абмеркавалі. Але мы не ўсё абмеркавалі яшчэ, дарэчы. Вось, так, з Каралем Наўроцкім, канешне ж, варта ўзгадаць, што падчас гэтых дэбатаў была магчымасць задаваць менавіта свабодныя пытанні на любую тэму. Так, і некалькі кандыдатаў гэтым скарысталіся. І, канешне ж, галоўнай тэмай у стасунку да Караля Наўроцкага была афера з кватарэй. Вось. І тут я просто адзначу, што Рафал Часкоўскі, задаўшы пытанне Каралю Наўроцкаму, выглядаў кепска. Ён кепска задаў пытанне, ён дрэнна яго сфармуляваў і гучаў неўпэўнена. Значна лепш сабе далі раду ў гэтай сітуацыі Шымон Галоўня і Магдалена Біет. Нашы
слон і слоніха. Окей. Окей. Ловите левака. Я что хотел просто сказать, что нам тут у чатике прислали пытанне, чи будзе сесія, собственно, пытанняў і адказаў. І я зразумеў, што я пра гэта нічога не сказаў на пачатку. А сесія такая будзе. Мы апошнія хвілін 10-15 паглядзім, які будзе аб'ём пытанняў. Будзем адказваць, потому что вы пішаце ў чатику. Вось, окей. Там яшчэ цікавы момент пра Наўроцкага і пра яго кватэру, што за хвіліну да дэбатаў на канале Наўроцкага выйшла відэа, дзе... Дословна о 19:59. Так, выйшла відэа з новым Але мы яшчэ абмяркуем гэта пазней, да. Так. Але відэа выйшла, новая версія таго, што адбылося з кватэрай Наўроцкага і панам Ежы, у якога ён гэтую кватэру, ну, не ведаю, якое слово выкарыстаць. Карацей, кватэра цяпер Наўроцкага. Вось, пераходзім да пані Беет. Вось мы былі на спатканні з ёй, магчыма, яна неяк зарадзілася адна з энергіяй. Як яна выступала? Ведаеш, от калі казаць менавіта пра выступ Магдалены Беет падчас усіх дэбатаў, то гэта былі для яе найлепшыя дэбаты. Сур'ёзна. Яна была на 3 дэбатах, наколькі я памятаю, 4 дэбатах. Вось, яна не была ў конскіх на першых дэбатах на рыначнай плошчы і не была у Рэпубліцы 2 разы. То бок 3 разы была. І падчас папярэдніх дэбатаў я казаў, што яна не прэзідэнцкі фармат. У тым сэнсе, што у сэнсе захавання і такой упэўненасці ў сабе. Гэтым разам яна сапраўды пацягнула свой узровень. Ось, і на гэта абсалютна не мае ўплыву тое, што мы былі на сустрэчы з Магдаленай Беет некалькі дзён таму. Але па шчырасці мы мелі магчымасць паглядзець на яе ўжывую, на то, як яна адказвала на пытанні. У мяне, на жаль, не атрымалася, прызнаю шчыра, бо была збыт доўгая чарга. Вось, і было за мала часу проста, бо яна спяшалася на інтэрв'ю. Але яна умее размаўляць і умее пераканаўча размаўляць, насамрэч. Вось, і падчас гэтых дэбатаў яна гэта паказала. Таксама яна задавала некалькі вельмі добрых пытанняў. Яна заатакавала і Рафала Часкоўскага, ось, яна заатакавала і Славаміра Мэнсона. Ось. Яна нават мела такую кароткую спрэчку з Адріанам Зандбергам, лідарам партыі «Разам». Ось, я сабе пазначыў 2 пытання ад яе да іншых кандыдатаў. Перадусім, да Караля Наўроцкага адносна членства Украіны ў НАТО, бо на папярэдніх дэбатах Караль Наўроцкі у адказ на пытанне Славаміра Мэнсона пагадзіўся з тым, што Украіна ніколі не павінна быць у НАТО. Вось, і Магдалена Беет з пункту гледжання ейных поглядаў, так, яна вельмі добра правяла атаку. Яна паказала вось гэты узгадала вось гэтую выповедь Караля Наўроцкага і звяла яе у адной кароткай прамове, так, з цытатамі Леха Качынскага. Бо Лех Качынскі быў чалавекам, палітыкам вельмі праўкраінскім. Ён шматкроць падкрэсліваў увогуле вагу Украіны як адзін з элементаў бяспекі Польшчы на будучыню. Так? Увогуле, Лех Качынскі вельмі добра разумеў і чуў вось гэтую ўсходнюю палітыку менавіта. Ось. І гэтай атакай Магдалена Беет хацела падкрэсліць тое, што права і справядлівасць апошнім часам адыходзіць ад прынцыпаў Леха Качынскага. І другое караценькае пытанне, але таксама я ацэньваю з ейных поглядаў. Так? Яна заатакавала Славаміра Мэнсона пытаннем пра гвалт у стасунку да дзяцей. Так, і бо Славамір Мэнсон некалі там у нейкім там інтэрв'ю сказаў, што там шлепкі па 5-й кропцы, так, што гэта нічога дрэннага, так, бо і, скажем так, яна просто раскрытыкавала яго за гэта. Вось, гэтыя 2 моманты я сабе пазначыў. Окей, вось там у чаціку пішуць White Eagle, што сапраўды Беет галоўня добра выглядалі, Зандберг таксама быў добры. Now Ever піша, што Зандберг увогуле выйграў. Вось. Далей, ты ўзгадаў Славаміра Мэнсона, які адказваў на пытанне пра кары для дзяцей.
Собственно, давай распавядзім, як ён увогуле быў на гэтых дэбатах. Вось можна сказаць, што падобна як Магдалена Бейт, ось калі паглядзець на ўсе выступы Славаміра Мэнсона падчас усіх дэбатаў папярэдніх, гэта быў ягоны найлепшы выступ. Сур'ёзна. Ён, па-першае, ён менш нерваваўся. Гэта было бачна. Так, я бачыў, што ў твітары прыхільнікі іншых палітычных опцый высмейвалі ягоныя міны, якія там робяць, грымасы і так далей, але, прабачце, я таксама раблю грымасы часам, і гэта ўжо, скажем так, абсолютно не мае дачынення да палітыкі. Вось я таксама магу пакрыўляцца перад камерай. Вось, і гэта, скажем так, мой хутчэй нармальны стан. Карацей, адказваў ён вельмі ўпэўнена, рытарычна і мерытарычна. То бок ён напаўняў свае кароткія, бо там давалася хвіліна на адказ, так? Але нават цягам гэтай хвіліны ён здолеў у шматлікіх адказах на пытанні прадставіць пункты сваёй праграмы. Вось, і ў адрозненні ад, напрыклад, урадавых кандыдатаў, не толькі урадавых, а, напрыклад, перадусім двух галоўных кандыдатаў, то бок Часкоўскага і Наўроцкага, якія, скажем так, кідаліся адзін у аднаго рознымі рэчамі, так, і амаль што не пабіліся у адным моманце. Я бачыў, калі Наўроцкі падышоў да Часкоўскага, яны стаялі побач, то было бачна, скажем так, рухы баксёра. Вось, і я думаў, о боже, зараз гэта здарыцца. Вось, але не здарылася. Вось, але, так, карацей, Славамір Мэнсон выступіў добра, сапраўды добра. Я сабе пазначыў пытанне. Яно было скіраванае да... Прабачце, мы проста не можам абмяркоўваць усе пытанні, бо у нас не хопіць увогуле ніякага часу. Але да Караля Наўроцкага, бо сярод прапаноў Караля Наўроцкага ёсць прапанова аб тым, каб звольніць сем'і з двумя дзецьмі, так, і больш ад падатку, так, падаходнага, до квоты, то бок да сумы 140 000 злотых. І Славамір Мэнсон вельмі резонна запытаўся, а за чый рахунак банкет? То бок, адкуль узяць на гэта грошы, і ўвогуле, ці можам мы гэта сабе дазволіць? Карл Наўроцкі на гэта пытанне амаль што па сутнасці не адказаў нават. Ось. Што зробіш? Згодны. Окей, Славамір Мэнсон зразумела. А можна крышачку перад тым, як мы перайдзем да галоўні, няма шансаў ўжо на другі тур, так? Славамір Мэнсон, згодна з апошнімі пытаннямі, няма шансаў. Хіба што здарыцца нешта проста зусім неверагоднае заўтра і паслязаўтра, нехта пераедзе Манашку, напрыклад, і пры гэтым фізычна. Ось, тады магчыма. А так, прабачце, шансаў няма. На жаль, для яго. Я просто так спытаў. Пішуць вітанкі з Кракава, а яшчэ я бачу пачатку, што нас глядзяць шмат людзей, собственно, полек і палякаў, якія пішуць па-польску. Добрый вечар, панство. Нехта піша, што ўсё разумее, 90%, вось Вайт Ігл напісаў, а Якуб Жымскі напісаў, што ніц не разуме. Вось, але ja думаю, że kiedy będziecie Przepraszamy bardzo, języki mamy bardzo podobne, aczkolwiek wszyscy rozumiemy, że jak się mówi biegle, to nie wszystko może być zrozumiałe. Sorry. Подкаст зроблено в Польщі, перетворився в подкаст зроблено в Польщі. Окей. Шимон Галоўня. Шимон Галоўня. Агулам скажу табе, што недрэнна, вось, але, скажем так, на ўзроўні прыкладна тым жа самым, што ён паказваў у апошніх дэбатах. Але можна падкрэсліць толькі адное, што, здаецца, да яго дайшлі галасы, што трэба крыху менш шоу, ось, і крыху больш ўсё ж такі саліднай палітыкі. Ён проста глядзіць наш падкаст, я думаю. Вельмі верагодна. Спадар Шымон, мы вас запрашаем. Вось, кожную хвіліну можете патэлефанаваць. Вось, вяртаючыся да спадара маршала Сейму. Так, ён пачаў рабіць менш шоу. Было менш момантаў, дзе ён перакрыківаў іншых кандыдатаў, размаўляў упэўнена, як заўсёды, бо ён усё ж такі тэлезвер. Вось. Таму моя ацэнка агулам добрая, такая, скажем так, 4 з плюсам з 5 балаў. Вось. Што ўразіла? Што ўразіла? Насамрэч, у гэтым пытанні у выпадку са спадаром Шымоном Галоўняй
было вельмі добрае пытанне ад Крыштафа Станоўскага да яго вось адносна менавіта гэтых спówek скарбу панства, так, то бок дзяржпрадпрыемстваў. І спадар Шыман пачаў ліць проста ваду, вось, пры гэтым ён жа ўсё ж такі член дзейнай кааліцыі. Вось пачаў апраўдвацца, што ў яго там ёсць законапраекты і так далей. Ну, карацей, ён забыўся проста яшчэ, што ён член кааліцыі Трэця дрога, а Трэця дрога складаецца не толькі з Польскі 2050, але і таксама з ПСЛ. А ПСЛ гэта проста чэмпіёны па накіроўванню сваіх людзей у дзяржпрадпрыемства. Таму, скажем так, крыху так Станоўскі злавіў на крывадушнасці. Окей. Гэта палітыка. 6-ы галоўны кандыдат Адрыан Занберг. Мы ўжо быццам бы зрабілі такі кароткі тызер, што ён вельмі добра выступіў нам у чацік, пра гэта таксама пішуць, але ўсё ж такі больш падрабязная наша адзнака. Так, Адрыан Занберг паказаў сваю таксама вельмі добрую форму. Ён ужо ў апошніх дэбатах быў вельмі добры. Ось, вярнуўся той Адрыан Занберг, які выстраліў у 2015 годзе. Я некалькі разоў у падкасці распавядаў пра гэтыя дэбаты, бо на той момант ён быў як нешта абсалютна новае, вось, сур'ёзна. І людзі нават не з левымі поглядамі у той момант падкрэслівалі, што гэта проста нейкая новая зорка палітычная. Вось, Дунчык раскруціўся, ось, ён цэльна атакаваў усіх, пры гэтым вось варта падкрэсліць, то бок ён у контры да ўсіх, крытыкуе кожнага, ён пасварыўся з Магдаленай Беят, ось, ён атакаваў і Шымана Галоўню, і Рафала Часкоўскага, агулам гэта быў вельмі добры ягоны выступ. Тут я, конечно, ацэньваю выступ, бо з поглядамі яго вы можаце пагаджацца ці не пагаджацца, але ён рытарычна па сутнасці прадставіў сваю праграму ў сваіх пытаннях і адказах. І зрабіў гэта добра. Насамрэч, добра. Окей. Я хочу зрабіць такую інтэрвенцыю і сказаць, што мы не будзем абмяркоўваць увогуле ўсіх кандыдатаў. Зараз хуценька давай тых, хто застаўся, па хайлайту. То я в такім выпадку просто прайдуся па ўсіх памятаеце, я казаў пра выбарчы планктон прэзідэнцкі, так вось, пачынаем. Нават сярод іх не пра ўсіх. Не пра ўсіх, конечно. Вельмі коротка. Хацеў бы падкрэсліць асабліва Крыштафа Станоўскага. Канечне, на пачатку у яго быў канфлікт з вядучай ад ТФУП Шнеп, якую невядома чаму прызначылі весці гэтыя дэбаты, хаця 8 штабоў выказалі свой пратэст, каб яе там не было, бо яна лічыцца не вельмі аб'ектыўнай журналісткай. Вось, але аграменны плюс яму ў карму за тое, што ён прыйшоў вось у гэтым світшоце з інфармацыяй пра хлопчыка, якому патрэбная дапамога, бо бацькі збіраюць 15 мільёнаў злотых, якіх польская дзяржава не хоча пакрываць. Я сядзеў, назіраў цягам эфіра гэтых дэбатаў, калі не памыляюся, 3,5 мільёна злотых дадаткова прыляцела. А гэты збор проста стаяў на адным месцы. Таму проста велізэрны аграменны плюс у карму. Дзеля гэтага проста варта было ісці на гэтыя выбары. Кохані, так, Йоанна Сенышин прилетела до нас з суседняй галактыкі і просто сталася крыловам наших сэрц, так, каралевай наших сэрцайкаў. Можна з ёй пагаджацца, не пагаджацца з яйнымі поглядамі, але яна сапраўды добра выступала, бачна прафесуру. Яна сапраўды валодае вельмі вялікімі ведамі, і яна можа палемізаваць з кожным і заткне кожнага сваімі аргументамі. Гэта, вялікі плюс для яе насамрэч. Браун, канешне, шчасць Божа, ось, спадар Браун, падкрэслю, што у яго словах, то бок, ён вельмі начытаны чалавек, ён вельмі разумны чалавек. Ось, і просто ягоныя погляды, скажем так, экстрэмальныя па шматлікіх пунктах. Ось, але да сваіх выбаршчыкаў ён звяртаецца добра. Ось, і свае там, скажем так, магчыма 4%, ось, ён атрымае. Канешне, мне як чалавеку, які не любіць вось такіх абразаў, калі палітыкі абражаюць сваіх грамадзян, я магу з гэтым не пагаджацца, але выбіраць людзям самім.
Хацеў бы падкрэсліць адзін дадатковы пункт пра яго. Гэта тое, што Кшыштаф Станоўскі выпунктоваў Брауну тое, што там шмат гадоў таму, гадоў 10, здаецца, таму Браун выказваўся вельмі праўкраінскі. Вось. І у дадзены момант гэта зусім не вяжацца з тым, што ён кажа цяпер. Вось. І насамрэч адказ Брауна быў такі, скажем так, ён не вельмі добра ведаў нават што казаць, на мой погляд. Ну і апошні абсалютна, ось, і ён павінен быць апошні, мач і мачак. Вось. Ну, канешне, так, тут абыву, дзе вы? Ось гэта маё пытанне. Бо чалавек, які ў прамым эфіры польскага тэлебачання хваліць Владзіміра Пуціна, ну, гэта занадта. Окей. Гэта было абмеркаванне апошніх дэбатаў у ТФУП. У такім вельмі экспрэс-скарочаным фармаце. Вось зараз пераходзім да наступнай тэмы. Ці афера з Каралем Навроцкім – гэта яго канец. Окей. Коротка давай нагадаем, у чым сутнасць справы для тых, хто не глядзеў ці ўзнавіць. Так, калі што, абавязкова паглядзіце наше апошняе відэа, дзе мы абмяркоўвалі у лодзе у жывым запісы, так, з гледачамі аферу вакол Караля Навроцкага. Ну, карацей, як магчыма, вы таксама ведаеце, бо чытаеце навіны, што Караль Навроцкі мае кватэру, ён, можна сказаць, схлусіў. Магчыма, гэта не было нават намерана, вось, але ён ляпнуў проста так падчас дэбату ў Суперэкспрэсе, што ў яго толькі адна кватэра. Вельмі хутка высветлілася, што гэта кватэры 2 і нават 3, ну, адносна трэцяй пытанняў няма, бо гэта кватэра ягоных тэсцяў, якая запісаная ў тэстаменце, так, то бок яна яшчэ нават не зусім яго, так. Але вось другая кватэра, дзе жыў спадар Ежы Жэт, гэта невялікая кавалерка 28,5 квадратных метраў у адной з камяніц у Гданьску. І вельмі вялікі шум вакол яе, ўсё вельмі запутана. Вось. І каб распутаць усё гэта, Караль Навроцкі о 19:59 за хвіліну да пачатку 3 дэбатаў ТФУП апошніх апублікаваў фільмік, зроблены вельмі якасна, прафесійна. Бачна, што папрацавалі і грошай не шкадавалі. Вось. Каб патлумачыць, скажем так, усё, што адбывалася. Слухай, у мяне тут ёсць меркаванне. Бо я глядзеў гэтае відэа. Як толькі оно было апублікаванае, мне падаецца, я нешта быў у дарозе, не стаў включаць дэбаты, паглядзім потым у запісы. І мяне пранікла. Там такая спакойная, трагічная музычка, там Караль Навроцкі вельмі такім павольным голасам. Я ж табе казаў, што грошай не шкадавалі. Грошай дакладна не шкадавалі. Вось. І ты слухаеш гэта ўсё, і яно выглядае вельмі складна. Вось так. Па шчырасці. Ён там узгадвае, што ў пані Ежы былі праблемы з законам, напрыклад. І так узгадвае, што быццам бы Караль Навроцкі гэтым выкупаў жытла, спас яго ад таго, што пан Ежы мог стацца проста бездомным. Ведаеце, гэта насамрэч вельмі магчыма. Журналісты там быццам бы спраўдзілі, што гэта немагчыма, але тут ёсць розныя пытанні. Карацей, тут не ацэньваю па сутнасці, бо я глядзеў, чытаў у Ваўнеце, што там па датах не сыходзяцца. Там не сыходзяцца даты, і гэта ізноўку падрывае давер да версіі Караля Навроцкага, так? Бо, ну, прабачце, даты — гэта тая рэч, якую цяжка аспрэчыць, так? То бок, усё запісана на паперы. Усё запісана на паперы, а іншай версіі ён кажа сваімі словамі сам. Вось, то бок тут вось гэта не клеіцца. Увогуле, па шчырасці, я скажу вам так, я вось тыя, хто не глядзеў запіс нашай сустрэчы ў лодзе, я там казаў, што, на маю думку, праўда можа быць недзе пасярэдзіне. Ось. І яно сапраўды можа быць так. Бо, канешне, можна, ведаеце, можна з аднаго боку і дапамагчы чалавеку, і з іншага боку скарыстацца магчымасцю за меншыя грошы ці неяк там, нейкі шахер-махер прыдбаць сабе кватэрку. Так? То бок, я не суддзя, і я не магу выдаваць выракаў
прысудаў, і я не буду гэтага рабіць. Бо на мой погляд, у такіх справах, у такіх аферах першае, што павінна адбыцца, гэта павінна быць справа ў прокуратуры, так, гэта не азначае адразу, што чалавека павінны пасадзіць у турму. Не, але просто павінна быць незалежная прокуратура, якая ва ўсім разбярэцца, і павінен адбыцца просто незалежны суд, які скажа, ці чалавек фактычна недзе схлусіў і нешта зрабіў не так, ці ён гэтага не зрабіў. Окей, праз тое, што ў нас не шмат часу, давай крыху апусцім дэталі. Магчыма, мы распавядзем пра іх у, не ведаю, тыктоках ці нейкіх дадатковых відэа. Давай да вынікаў. Вось гэта афера прайшла. Выглядала так, што яна, ну вось, не ведаю, выключыць Караля Навроцкага з прэзідэнцкай гонкі. Ці так атрымалася? Як усё ж такі палякі ставяцца да гэтай аферы? Агулам скажу так, што варта падкрэсліць атаку двух кандыдатаў іншых. Гэта Славомір Менсон, перадусім, які просто у двух відэа размазаў Караля Навроцкага, называючы гэтую ўсю справу обжыдлівай, так, то бок брыдкай вельмі. Вось таксама Кшыштоф Становскі. Кшыштоф Становскі на сваім твітары апублікаваў відэа, дзе сказаў наўпрост, звяртаючыся да спадара Караля Навроцкага, што спадар Караля, ну вы ж ведаеце, што гэта канец. Ось. На мой погляд, усё ж такі гэта не канец. Ось мы так паставілі ў загаловак сёння гэтае пытанне, і так хуценька зараз паспробуем знайсці на яго адказ. Ведаеце, апытанні паказваюць, так, што добра, ну, вераць Каролю Навроцкаму толькі бетонны электарат правай справядлівасці. Бетонны, то бок нават не ўвесь. То бок прыкладна 25-27% палякаў давяраюць ягоным словам. Гэта дрэнны знак ўсё ж такі перад другім турам выбараў. На першы тур выбараў гэтая справа не будзе мець амаль што ніякага ўплыву. Вось у Лодзі, калі вы паглядзіце запіс, я там казаў, што у рамах максімум 2%. Вось такі можа быць уплыў. Нават па шчырасці крыху менш. Ён будзе амаль што незаўважальны. Чаму? Таму што, канешне, ёсць пэўная група людзей, якая паглядзіць на гэтую ўсю справу і можа расчаравацца, так, і не пойдзе галасаваць. Але ёсць іншы яшчэ эфект. Ёсць эфект аб'яднання электарату вакол уласнага сцяга. Так? Нашых б'юць. Мы ў асадзе. Ось, і тая справа, тым больш, што з боку спадара Караля Навроцкага і правага боку ёсць розныя абвінавачанні, што гэта ўсё акцыя спецслужбаў. Ось. Ну, таксама, я не магу тут сцвярджаць нічога насамрэч, але проста я прадстаўляю вам, што такая версія ёсць. Так? Далей павінен вырашаць суд. Дык вось, гэта ўсё можа прывесці да таго, што вось гэтае падзенне невялікай колькасці электарату будзе кампенсавана тым, што больш замабілізуецца вось гэты бетонны электарат. Але ўсё ж такі пра першы тур зразумела, быццам бы не вельмі паўплывае. Не вельмі, на першы не. Але другі тур. Вось другі тур больш цікавы. Можна я спытаю проста, што мы хутка абмяркуем яшчэ апытанні больш падрабязны, але вельмі коротка. Усё ж такі, ці не сталася так, вось я параўноўваю розныя апытанні, што вельмі упэўненая будзе перамога Часкоўскага на Навроцкім менавіта праз гэты скандал? Ведаеш, усё на дадзены момант, я падкрэсліваю, што гэта вось на сёння. Сёння 14 траўня 2025 года, так, 19:44. На дадзены момант усё выглядае так, што я шмат разоў казаў, што, на мой погляд, розніца ў другім туры будзе ў межах 4%. На дадзены момант мадэлі апытанні паказваюць, што яна крыху вырасце і можа складаць каля 6-7%. Але гэта не азначае яшчэ, што Рафал Часкоўскі можа ўжо, не ведаю, выбіраць сабе шторы ў прэзідэнцкі палац ці там новы матрас на прэзідэнцкі ложак. Так? Не, абсолютна не. Да другога тура выбараў 2,5 тыдня. Паверце мне, можа здарацца сапраўды вельмі шмат. Права і справядлівасць дакладна не спіць і дакладна будуць выцягваць усё, што ў іх ёсць. Гэта абсолютна натуральна, я б таксама так зрабіў. Окей, зараз вельмі хуценька абмяркуем апытанні актуальныя, самыя актуальныя. Актуальныя ўжо будзе толькі у экзіт-полах, якія мы пакажам 18 траўня у прамым эфіры таксама на нашым канале. А зараз абмяркуем апытанні і потым пярэйдзем да пытанняў вас у чаціку. Окей, апытанне. Я ўжо крыху зрабіў такі цізер, што на другі тур быццам бы расце вось гэта розніца. Давай ты распавядзеш, што паказваюць вось апытанні. Трэнды,
не ведаю вось фінальна чым адрозніваюцца, магчыма ёсць там нешта цікавае. Вось магу распавесці ад сябе, што я пабачыў, што мяне асабліва зацікавіла, што быццам бы набралі вось у параўнанні там не ведаю там 3 месяца таму ці нешта такое, што добра набралі левыя кандыдаты. Магдалена Бет, Андріан Занберг, ну Йонас Нішин. Ну, яна таксама левы кандыдат. Да. Так, таму ўсё кажаш слушна. Вось, ці гэта так? Ну і распавядзі ўжо падрабязней больш экспертна, як гэта. Добра, цягам 4 хвілін пастараюся распавесці. Красей, тое, што адбылося, дзякуючы вось гэтай серыі дэбатаў, гэта устраска гэтых вось слупікаў, так, якія мы бачылі на апытаннях. Яшчэ пару месяцаў таму здавалася, што гэта проста балота. Вось гэтыя вынікі розных кандыдатаў стаялі проста ў месцы практычна, так. Пасля ўжо пачаўся ўзрост Славаміра Мэнсена. Дык вось, што адбылося ў выніку, дык гэта урэальненне падтрымкі кандыдатаў. Людзі пабачылі у шматлікіх сітуацый у розных дэбатах шырокую палітру кандыдатаў, так, і пачалі адыходзіць ад двух галоўных кандыдатаў, і ад Карля Наўроцкага крыху, і крыху больш ад Рафала Часкоўскага, і пачалі пераходзіць да іншых, шукаючы сабе чалавека, які ім адпавядае больш іхняму сэрцу. Так? То бок людзі паказваюць, прынамсі на дадзеным моманту ў пытаннях так выглядае, што будуць у першым туры галасаваць менавіта сэрцам, не розумам. Так? Не на меншае зло, а на таго, хто больш ім падабаецца. Вось, і гэты тренд быў выразна бачны ў апошнія пару тыдняў. Окей, што яшчэ мы бачым? Вось, што важна перад другім? Пра левых кандыдатаў, так, таксама, што сацыёлагі агулам апошнія паўтара тыдні прыкладна заўважаюць, што расце сумарная падтрымка менавіта левых кандыдатаў, і што ў некаторых апытаннях можа дайсці нават да таго, што каля 15% будзе сумарна на ўсіх левых кандыдатаў. Гэта паказвае проста таксама расчараванне прагрэсіўнага электарату палітыкай сённяшняй кааліцыі. Шмат прагрэсіўных людзей з прагрэсіўнымі поглядамі ў 23 годзе прагаласавалі за трэцюю другу. Так? Яны цалкам расчараваліся тым, што, напрыклад, пасля рабіла ПСЛ. Таксама расчараваліся і палітыкай ўраду Туска, і, ну, канешне, гэта перакладаецца на Рафала Часкоўскага. Таму такая падтрымка. Окей, што яшчэ цікавага? То бок мы проста пабачылі рэальнасць? Так, мы пабачылі рэальнасць думак людзей. То бок людзі галасуюць больш так, якім кажа вось іхняе пачуццё, так, з кім яны больш пагаджаюцца, а не проста, што вось на першым месцы там гэта, ну, галасую за яго. Так, гэта па-першае. Другое, запытанне вынікае, што можа быць даволі высокая яўка для першага тура. Бо я бачыў розныя мадэлі, сацыялагічныя, матэматычныя мадэлі, якія паказваюць, што ў нядзелю 18 траўня можа прыйсці нават да 60%. Я па шчырасці крыху гэта не веру, на мой погляд будзе 57-58%, але гэта і так, паверце мне, шмат. Бо ў 20-м годзе, у 15-м годзе у першы тур выбараў прыходзіла менш за 50% грамадзян. Ну, толькі ў 10-м годзе было, здаецца, 55-56%. Так вось, гэта паказвае, па-першае, высокую палярызацыю вось, польскага грамадства, што ў сваю чаргу мабілізуе людзей, каб прыйсці. Гэта вось галоўны вынік. Але на канчатковую яўку паўплываць можа вельмі шмат розных аспектаў, нават вось надвор'е. Калі будзе увесь дзень дождж, то менш людзей прыйдзе галасаваць. Так звычайна адбываецца. У мяне яшчэ пытаннечка ўжо пра другі тур. Вось мы заўсёды казалі, што вынікі будуць вельмі збліжаныя і розніца будзе там пара адсоткаў. Зараз мы бачым, што на некаторых апытаннях, ну там нават за 10+. Ці што змянілася? Ці будзе так? Розніца ў другім туры? Так. Так, я бачу такія пытанні, дзе нават 20%. Прабачце, я ў жыцці не паверу, што будзе 20% розніца ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы. Калі будзе 20%, я пастрыгуся на лысо, можаце запісваць і скрыняць. Вось. Па-першае, метадалогія даследавання, вось падборка выбаркі, але ёсць яшчэ адно важнае пытанне, што, напрыклад, некаторыя даследаванні ўключаюць людзей, якія яшчэ не вырашыліся у агульную масу, а часам іх увогуле выключаюць з канчатковага падліку, і ў такім выпадку вось здараецца такая сітуацыя. Акрамя таго, варта памятаць, дарэчы, гэта было вельмі добрае пытанне, якое нам задаў адзін з гледачоў у Лодзе, што электарат права і справядлівасці, ён часта схаваны менавіта вось у гэтых людзей, якія яшчэ не вырашыліся. Бо вельмі часта гэтыя людзі проста, напрыклад, адмаўляюцца адказаць. Ось. Ці, напрыклад,
адчуваюць нейкую варожасць у стасунку да вось гэтых там левакоў з горада, якія прыехалі пытацца іх пра тое, за каго яны будуць галасаваць, так, і менш схільныя апавядаць пра свае погляды вось так адкрыта у размове з інтэрв'юерам, так, вось гэта такі, дарэчы, феномен, які назіраецца не толькі ў Польшчы, але па ўсім свеце. Окей, дrodzy Państwo, зараз пераходзім да пытанняў. І я адразу гляжу ўжо ў чат, буду лістаць спачатку, каб нікога не прапусціць. Пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Пытанне да спадара Кірыла і да вось таго, што мы абмяркоўвалі. Як, на твою думку, Кірыл, вось вынікі гэтых апытанняў уплываюць на грамадзянскую думку і рэальную падтрымку кандыдату? Уплыву заўсёды крыху ёсць насамрэч. Ведаеце, ёсць такі феномен у захаванні людзей, што, напрыклад, людзі больш ахвочыя падтрымліваць таго, хто мае больш сілы. Вось. Гэты феномен назіраецца падчас кожных выбараў, і таму вось, дарэчы, таму таксама частка вось электарату меншых партый часам у апошнюю хвіліну, калі яны галасуюць, схіляюцца і ставяць там эту галочку. У Польшы гэта крыжык. Так, крыжык вось насупраць кандыдата, які проста сильнейшы, мацнейшы. Вось. Уплыў дакладна ёсць. Плюс я асабіста ведаю, напрыклад, людзей, якія маюць погляды такія, скажем так, крыху больш левыя, напрыклад, так, і яны проста вось у апошнія там некалькі дзён пачалі казаць, што яны прагаласуюць за Зандберга, напрыклад. Хаця да гэтага таксама не ведалі, але пабачылі, што ён там расце ў апытаннях, так, бо Зандберг так сапраўды ўмацаваўся, і нават 6% у некаторых апытаннях паказвае. І яны змянілі сваё меркаванне, сваё рашэнне і будуць галасаваць менавіта на гэтага кандыдата. Окей. Таксама было пытанне, ці пойдзем мы на гарбату з імператаркай у пятніцу, калі даведаемся, што ёсць сустрэча, дакладна пойдзем. Вось, так. Гатовыя сустракацца з усімі кандыдатамі хоць кожны дзень. Так, з Ёнай Сенышын, насамрэч, з вялікай ахвотай. Так, я шукаю далей. Але папрашу кароткую адповедь, бо маем ужо мала часу. Наколькі, Максім пытае, наколькі гэтыя выбары брудныя ў плане паліттэхналогій? Ад 1 до 10. І якія выбары самыя былі брудныя ў гісторыі незалежнай Польшчы? Ведаеш, дзякую за пытанне, Максім. Здаецца, я ведаю ад каго гэта пытанне. Так, гэта ты. Не ты. Добра. Крацей, мне цяжка сказаць у дадзены момант, якія былі найбольш брудныя, бо бруд быў заўсёды. Вельмі яскравы прыклад, я пра яго распавядаў у падкасці і пісаў трэды ў твітары. Гэта слынны, вядомы дзядак з вермахту, так, што нібыта дзед Дональда Туска пайшоў дабравольцам служыць у вермахт. І гэта было там за некалькі дзён да выбараў у 2005 годзе. Таксама здаецца мне, што вось менавіта падчас гэтых выбараў выплыў нейкі кампрамат на Владзіміра Цімашавіча, які кандыдаваў і быў адным з тройкі галоўных кандыдатаў. Пасля высветлілася, што гэта была падробка, фальсіфікацыя, і ўвогуле, гэта было вельмі брудна, і ходзяць чуткі дагэтуль, што гэта зрабіла каманда Дональда Туска. Але пацверджання няма, таму тут проста знак запытання, так? Вось. Гэтая кампанія кампрамату, не толькі кампрамату, бруду даволі шмат. Вось. Я бачу, што там пішуць у твітары і адны кандыдаты іншыя, абліванне брудам там іншаземцаў, мігрантаў, розныя былі рэчы. На мой погляд, я паставіў такую 6, магло быць горш, паверце. Окей. 6 з 10. Дзякую яшчэ раз за пытанне. Тут не пытанне, але каментар лічу важным. Наш глядач White Eagle піша, што ты, Кірыл, ставіў, што Часкоўскі выйграе з розніцай 6,7. Піша, прошу запамятаць моє слово, выйграе Навроцкі. Забачымы па выборах. Забачымы. Так, направда, нех ідзе дэмакратія, нех выйгра найлепшы, моим зданнем. Ось такі у нас мультимоўны, мультиязыковы гэта, дарэчы, адзін з нашых самых верных гледачоў з самага пачатку. Дзякуем bardzo. Так, co браўні мувілі, гэта не пытанне. Карацей, дакідвайце яшчэ пытанняў, калі ёсць што спытаць. Так, яшчэ ёсць некалькі хвілін таму. Яшчэ ёсць прыкладна 4-5 хвілін. Так, далістаў, бачу.
Ці магчыма сабраць ідэальнага кандыдата ў плане поглядаў, які мог бы аб'ядноўваць Польшчу, і што павінна адбыцца, каб нешта такое адбылося? Ці было нешта хоць падобнае раней? Ну, было нешта падобнае раней. Шымон Галоўні ў 20-м годзе. Сапраўды, ён мае вялікую абразу на Рафала Часкоўскага, увогуле на платформу, што яму не дазволілі быць кандыдатам супраць Анджэя Дуды, так? Вось, і паставілі на Рафала Часкоўскага. І апытанні ў той момант паказвалі, што ён сапраўды меў большыя шансы на тое, каб перамагчы. Шымон Галоўні гуляўся, вось, ну, ён, дарэчы, дагэтуль, калі так паглядзець ягоныя погляды, то ён стараецца вось так быць такім цэнтровым. Такая хадэцыя, так, хрысціянскія дэмакраты. То бок так крыху згарнуць і справа, і злева, і аб'яднаць. Так? Адзінае, што проста, ну, ён не паказаў сябе з належнага боку, як менавіта ўжо дзейны палітык, ну, і разбазарыў сваю падтрымку. Папрашу цябе адказваць вельмі коротка, бо пытанні з'явіліся. Як вы думаеце, якая будзе палітыка Рафала Часкоўскага, калі ён выйграе да мігрантаў? У прыватнасці, як ён будзе ставіцца да ідэі PiS 15 лет да пашпарта, 15 гадоў? Вось, ведаеце, насамрэч, з гэтымі пашпартамі адбываецца проста нешта ўвогуле незразумелае, так? Бо я бачыў чуткі і артыкулы ўжо на гэтую тэму, што кааліцыя таксама рыхтуе нешта, вось, але я нідзе не знайшоў інфармацыі, што канкрэтна. Вось, таксама я чуў інсайты ад людзей, якія працуюць у структурах вось гэтых міграцыйных, што фактычна нешта рыхтуецца. Што гэта будзе? Цяжка сказаць. Ось, я хацеў наш эфір скончыць неяк на пазітыве. Ну, насамрэч так, ёсць пэўныя рухы, паглядзім, што будзе. Тут па шчырасці цяжка прадказаць. Окей, прабачце, бросаем ужо пытанне, ідзем далей. Моладзь у Польшчы галасуе за крайне правых і па пытаннях настроены супраць мігрантаў. Коротка, чаму і чым гэта нам пагражае? Ну, насамрэч, не ўвесь электарат Славаміра Мэнсана, напрыклад, настроены супраць мігрантаў таксама. І моладзь галасуе, калі я бачыў апытанне, дзе вось было бачна гэтую групу, так, узроставую. Там і Зандберг таксама вельмі моцна збірае галасы. Вось, гэта, па-перше, проста электарат бунту, бо людзі, якім 20 гадоў, ну, яны бунтуюцца, гэта нармальна. Мы ўсе праз гэта праходзілі. Дарэчы, я бачу адно цікавае меркаванне, чаму такая высокая падтрымка ў Славаміра Мэнсана ў гэтай групе. Бо людзі до 26 гадоў не плацяць падаткаў падаходных. Як толькі надыходзіць дзень, калі ім споўніваецца 26 гадоў, і яны атрымоўваюць наступную сваю зарплату, то яна на шмат соцень злотых менш. І сапраўды гэта меркаванне можа быць вельмі валідным. Окей, вельмі коротка. А ў стасунку да мігрантаў гэта проста агульны тренд польскага грамадства, не толькі маладых людзей. Няма часу. У два слова менавіта адказ. Ці не мяркуеш ты, што беларусам з польскімі пашпартамі галасаваць за Мэнсана гэта зашквар? Не, абсалютна. Я лічу сапраўды, што гэта дэмакратыя. Галасуйце за каго хочаце. Што будзе з Наўродскім? Што будзе з Наўродскім, калі ён пераможа, калі пераможа, стане прэзідэнтам. Калі не пераможа, то па шчырасці у мяне такое адчуванне, што яго спіхнуць недзе на бочную, скажем так, дарогу, і ён не будзе, хутчэй за ўсё, гуляць нейкай вялікай ролі, калі прайграе. Окей, тут ёсць яшчэ самае апошняе пытанне пра прагнозы гілонскага клубу. Згодна з імі Наўродскі выйграе. Ці ведаеш ты штосьці пра гэта, ці нам трэба падрыхтавацца асобна? Вось пра гілонскі клуб трэба мне нешта пачытаць. Я бачу некалькі сацыялагічных мадэляў, вось, і яны паказвалі, што будзе наадварот. Але я бачу апытанне Атлас Інтал, вось, якое распаўсюджвае права і справядлівасць, што Наўродскі нібыта перамагае. І апошняе пытанне. Калі ў другой туры будзе Рафал і Караль Наўродскі, прабачце, Рафал і Наўродскі, ці кааліцыя падтрымае Рафала? Я думаю, што так, што ёсць пэўная дамоўленасць, што і кандыдаты ад левых, то бок і Магдалена Беет, і Шымон Галоўня таксама падтрымаюць, бо для іх усіх жыццёва важна вось захаваць гэты статус, і каб Рафал Часкоўскі быў прэзідэнтам. Важна для іх менавіта. Інакш будзе ўрадавы крызіс, і нас чакае нестабільнасць палітычная ў краіне. Ура! Паспелі адказаць на гэтае пытанне. Маглі больш падрабязней, але ўсё ж такі дзякую за яго, яно вельмі цікавае, і спадзяюся, ваш смайлік зменіцца на больш пазітыўны. Усё. Дзякуем вялікі. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы, наш першы эфір. Калі ласка, далучайцеся да нашага эфіру 18 траўня. Ён пачнецца ў
20:00. А 20 А гадзіне. 20 будзе гадзіне цягнуцца будзем 2 разам гадзіны. сустракаць вынікі экзіт-полаў. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшы. Першы эфір. Всем пока. Дзякую вам вялікі. Пакуль.